Пабачыць галоўных зімовых чарадзеяў у Белавежскую пушчу прыязджаюць каля 130 тысяч гасцей з розных краін свету штогод. Сёння тут асабліва шматлюдна. Удзельнікі конкурсу на мінушку для памочніка Деда Мороза навагодняга лося не абмінулі магчымасць з ім пазнаёміцца. День такой интересный, непростой. Уважаемые друзья, сегодня мы подвели конкурс на лучшее имя моему помощнику. Конкурс стартаваў яшчэ ў красавіку. Паўдзельнічаць запрасілі хлопчыкаў і дзяўчынак з усёй краіны. Топач, Аксаміт, Маланка, Сняжок. Юныя удзельнікі прапанавалі свае варыянты. Выбіралі інтэрнэт-карыстальнікі. Я предложил имя Тимофей. Он очень крепкий, здоровый. Также Тимофей – это трудолюбивый, так как он целую ночь развозит подарки. Пераможцай конкурсу стала трэцякласніца Вераніка Раўчэня. Яе варыянт «Рагалік» больш за ўсіх спадабаўся інтэрнэт-журы. Імя зімоваму памочніку дзяўчынка абрала невыпадкова. Кажа, рожкі лося падобныя на адзін з самых папулярных пачастункаў. Мне мама рассказала про этот конкурс, а имя рогалик я придумала, потому что у него рожки были похожи на те рогалики, которые бабушка моя печет. Радостное настроение и довольна то, что победила. Свой падарунак для пераможцы падрыхтавала і Снегурачка, майстар-клас па стварэнні лялек-мотанак. Яркая круглая цацка, якую стваралі дзяўчаты і жанчыны, спрадвеку выконвала ў доме ролю заступніцы і абярэга. Галоўны сакрэт стварэння – прыступаць да працы толькі ў добрым настроі. Наша мотанка с тобой готова, наша благополучница. Самое главное, поставь ее на самое видное место, чтобы снимала с глаз, будет служить тебе оберегом и будет приносить достаток твоей семье. Наперадзе ў зімовых чарнікоў яшчэ шмат цікавых ідэй. Хутка з летніх канікул вярнуцца памочнікі чарадзеяў, удзельнікі школы юных паштальёнаў. Таксама ў верасні для першых слухачоў адкрые свае дзверы універсітэт марозазнаўства. А ўжо да прыезда матулі зімы пачне працаваць і музей навагодняй ёлкі. І, канешне, конкурсы для юных умельцаў. Хочу провести конкурс на лучшую поделку снеговика, тоже в сентябре. Конкурс, конечно, всегда такой интересный конкурс, тем более снеговиков уже дело будет идти к зиме. Вот интересно, что они там придумают. Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».